Святлана Тихановская застаецца нацыянальнай лідаркай Беларусі пасля выбараў 2025 году, пакуль не адбудуцца сумленныя выбары, ці пакуль яна сама не захоча скласці себе абавязкі. Пра гэта падпісалі дамову паміж офісам Тихановскай, аб'яднаным пераходным кабінетам і каардынацыйнай радай на канферэнцыі «Новая Беларусь». Ці можна замяніць Тихановскую? Наша тэма дня. З вами Ганна Соуць, гэта «Пік свабоды». Вітаю ўсіх і мае госці, рэдактарка выдання «План Б», былая палітзняволеная Вольга Лойка. Добрый дзень. Добрый. І палітычны аналітык, координатор майстэрні думак «Наша візія» Вадим Мажейка. Добрый дзень. Вітаю. От з усіх вынікаў канферэнцыі «Новая Беларусь» мне падаецца адзін з найважнейшых – это зафіксаваная прысутнымі на канферэнцыі дэмсіламі нязменнасць лідаркі Святланы Тихановскай да 25 году. Пакуль, як ужо я казала, не адбудуцца сумленныя выбары, ці пакуль сама яна не захоча сысці. Вольга, Вадим, вы былі на канферэнцыі, ўжо рабілі першы аналіз. Вольга, якія перавагі дае гэтае пагадненне і якія відавочныя мінусы вы бачыце? Ну, преимущество, в общем-то, очевидно, да, мы зафиксировали статус-кво, мы не будем разгонять и каким-то образом педалировать тему истечения легитимности, тем более, что никакого другого способа подтвердить эту легитимность фактически сейчас нет. С другой стороны, всем понятно, что это достаточно такая абстрактная декларация, которую подписали всего лишь часть демсил, тесно аффилированная со Светланой Тихановской, собственно. Вот. Всем понятно, что эта структура достаточно хрупкая, и появление лидера – это такой сакральный процесс. В общем-то, да, сама Светлана в качестве лидера появилась достаточно внезапно и мало прогнозируемо для всех. Поэтому считать, что мы зафиксировали на какую-то среднесрочную перспективу что-то, ну, я бы не стала. Но в моменте это нормальная, хорошая новость. Вадим, ваша оценка? Ну, я б сказаў, што наколькі я разумею, пагадненне ўсё ж таки зусім не аб гэтым, і гаворка ідзе пра пратакол узаемадзеяння паміж офісам Светланы Тихановскай, аб'яднаным пераходным кабінетам і каардынацыйнай радай. Таму, зрэшты, толькі яны яго падпісалі, бо гэта пратакол узаемадзеяння паміж імі, а не паміж кімсьці яшчэ. І так, у гэтым пратаколе ўзаемадзеяння узгадваецца, што Светлана Тихановская застаецца нацыянальнай лідаркай да правядзення свабодных сумленных выбараў, але па шчырасці Светлана Тихановская гэта казала яшчэ ў сваёй прадвыбарчай праграме ў 2020 годзе. Просто тады сумленныя выбары планавалася правесці, мякка кажучы, значна раней. Але, як мы бачым, сітуацыя ў Беларусі такая, якая ёсць, ніхто ў 2020 годзе прагназаваць не мог. І той факт, што Светлана Тихановская гатовая быць прэзідэнткай на гэты толькі прамежкавы перыяд, гэта, ў прынцыпе, она заўжды казала. Ось, таму, мне здаецца, тут пытанне фармулёўкі, вось так прагучала, быццам бы так і абвесцілі яе ў 2020 годзе беларускі народ, а тут не гэтыя структуры. І зразумела, што сам гэты пратакол узаемадзеяння, той, якім чынам, хто там з КР, АПК, ОСТ, каму што піша, гэта такія бюрократычныя дробязі, яны не так цікавыя, таму у пабліку абмяркоўваецца менавіта тут пра статус Тихановскай. Але, мне здаецца, насамрэч, гэтыя, так бы мовіць, бюрократычныя дробязі, яны зусім не дробязі, а яны вельмі важныя, бо, я б сказаў, вельмі добра, што такія структуры, якія зараз прэтэндуюць на лідарства ў дэмсілах, вельмі добра, што яны вызначыліся, як паміж імі вядзецца праца, што гэта вядзецца вось не так, як там кажа Лукашенко, ад жизни, ад землі. Не, а вядзецца па дамовах, якія дэмакратычна узгодненыя, кожная сіла пагадзілася, сама паставіла подпіс, самі дамовіліся сабе пра рамку працэдуры. Ось гэта, мне здаецца, вельмі насамрэч важны вынік. Я прапаную вярнуцца да размовы неўзабаве, а цяпер пра тое, як праходзіла трэцяя канферэнцыя «Новая Беларусь», раскажа моя калега Глафіра Жук. Светлана Тихановская застанецца нацыянальнай лідаркай пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі ў 25 годзе. Гэта сумеснае рашэнне аб'яднаных дэмакратычных сіл, агучанае на канферэнцыі «Новая Беларусь». Прынятыя кадравыя рашэнні Светлана Тихановская прызначыла новых прадстаўнікоў у нацыянальнай бяспецы і ў замежных справах у аб'яднаны пераходны кабінет. Вадим Кабанчук замяніў Валера Сахашчыка, а ў Владзіміра Стапенка – Валера Кавалеўскага. Маргарыта Ворахава цяпер узначаліць прадстаўніцтва ў моладзевай палітыцы. На канферэнцыі абмеркавалі стратэгію дзеянняў на будучыя прэзідэнцкія выбары, легітымнасць Лукашэнкі і вызвалення палітзняволеных. Вялікая частка нашага актыву лічыць, што трэба іх байкатаваць, ігнараваць.
Частка лічу, трэба актыўнае дзеянне на ўчастках, многае будзе залежыць ад бяспекі людзей, ці можам мы прапанаваць такое дзеянне, за якое людзей не пасадзяць. І трэці варыянт, які верагодна трэба рабіць, альтэрнатыўная кампанія. На форуме таксама прагучаў шэраг прапановаў. Павел Латушка заклікаў на наступных прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі галасаваць супраць усіх. Анатоль Лябедзька прапанаваў падрыхтаваць заяўку на ўступленне Беларусі ў еўразвяз і накіраваць яе ў Брусэль. А Андрэй Ягораў, экс-спікер Координацыйнай рады, выступіў з ідэяй прызнаць легітымнасць Лукашэнкі ў абмен на вызвалення палітзняволеных. Я б абмяняў прысутнасць, напрыклад, еўрапейскіх паслоў у Беларусі, калі гэта дазваляе вызваляць палітычных вязняў у масавым парадку. Павел Латушка крытычна паставіўся да такой заявы. Я не готовы пагадзіцца з тым, што той чалавек, які здзейсніў злачынства, даваў загады забіваць мірных беларусаў, які катуе ў беларускіх турмах беларусаў, які знішчае нашу дзяржаўнасць, нашу незалежнасць. Я не готовы прызнаць яго прэзідэнтам Беларусі. Вот крытычнае такое стаўленне Павла Латушкі, і ў сацыяльных сетках я таксама назірала даволі шмат крытычных каментароў на прапанову экс-спікера Координацыйнай рады Андрэя Ягорава пра прызнанне частковай легітымнасці Лукашэнкі, вот пра прыезд амбасадараў і масавае вызваленне палітвязняў як вынік. Вольга, ваша ацэнка гэтай прапановы і як былой палітзняволенай, як аналітыка? Ну, я бы хотела, чтобы мы все-таки обсуждали это предложение и его суть, а не личность Егорова и не готовность Павла Латушка признавать легитимность Лукашенко. А история в том, что от послов мы слышим, что действительно есть такое намерение, есть такой интерес, и они внятно объясняют, почему есть такой интерес. То есть фактически все идет не от того, что кто-то хочет признать легитимность Лукашенко, а о том, что для многих целей, в том числе для решения визового вопроса, в Беларуси неплохо бы иметь послов. И они планируют приехать в Беларусь. И в этом случае хотелось бы, чтобы такой шаг по частичной признанию легитимности Лукашенко сопровождался освобождением людей. То есть, боюсь, что никто нас и Демсилы в целом спрашивать не будет, ехать ли послам. Послы решают. И если это случится, то очень хотелось бы, чтобы все-таки под это вышли люди. Потому что если послы приедут и ничего не случится, никто не выйдет, вот это будет действительно факап. Вадим, як вы мяркуеце, ці будзе нейкі працяг агучанай прапановы Андрэя Ягорава і якое ваше стаўленне да гэтай прапановы? Справді, з Ольгою згодны, асабліва ў тым сэнсе, што так, важна разумець, што зараз Андрэй Ягораў, Павел Латушка, яны ў апазіцыі адзін да аднаго, як фракцыі Координацыйнай рады, і таму, адпаведна, так, спрэчкі паміж імі, нязгоды, гэта такі нармальны палітычны працэс. Сама прапанова Андрэя Ягорава абумовіць прыезд еўрапейскіх амбасадараў выпускам палітвязняў. Зноў пытанне, да каго прапанова, еўрапейскіх краінаў ці як. І сапраўды прысутнасць амбасадараў, яна сама па сабе насамрэч не тое, каб нешта змяняе, у тым сэнсе, што і цяпер прысутнічаюць нейкія амбасадары, асабліва тых, хто там уручаюць копіі давераных грамат праз МЗС, а не давераныя граматы Лукашэнку. Зноў-такі, калі іхная колькасць павялічыцца ці зменшыцца, сама па сабе я не думаю, што гэта нейкая крытычная змена. І так, безумоўна, калі умоўна дамаўляцца ў фармаце, я не ведаю, там яшчэ адзін амбасадар уручае граматы новаму кіраўніку МЗС мінус 100 палітвязняў, уручае граматы асабіста Лукашэнку мінус 500 палітвязняў, калі умоўна дамовіцца вось нейкі такі калькулятар паміж Мінскам і Брусэлем ці іншымі еўрапейскімі сталіцамі, так, в прынцыпе, это можа мець нейкі сэнс. І асабліва з улікам таго, што праца амбасадараў унутры Беларусі ўсё роўна будзе залежаць ад таго, што яны унутры будуць рабіць. Але я тут звярну ўвагу на тое, што мне здаецца прынцыповым момантам, і я ведаю, што ёсць розныя падыходы дэмакратычных сілаў да гэтага, але мне здаецца прынцыпова, што вось вызваленне палітвязняў вельмі важна дамаўляцца, што мы кажам пра вызваленне і з умовай таго, што не будуць набірацца новыя. Бо, безумоўна, калі заўтра выпусціць 100 палітвязняў, амбасадару уручыць граматы і пасля гэтага набраць 200 новых палітвязняў, то гэта прынцыпова ўвогуле нічога проста не зменіць. Так, гэта будзе добрая навіна для тых 100 сямей, у якіх выпусцілі блізкіх, гэта будзе кепская навіна для тых 200 сямей, якіх пасадзілі блізкіх, а палітычна не мяняе нічога. Таму мне здаецца, у такіх перамовах перш за ўсё
важна дамаўляцца пра тое, што любыя размовы, калі мы дамаўляемся на нейкія умовы з вызваленнем палітвязням, важна казаць, да, калі не садзіць новых. Бо гэта тое, што мы бачылі апошнія тыдні, калі людзей усе бачылі, як там людзі выходзілі, на гэта звярталі ўвагу на некалькі дзесяткаў чалавек, а разам з тым праваабаронцы ў тыя ж самыя дні паведамлялі пра новыя судовыя працэсы, як новых людзей саджалі. Вось, мне здаецца, тут прынцыповае ў гэтым моменце гэта зламаць гэтую машыну, каб рэжым Лукашэнкі разумеў, што калі ўвогуле ідуць нейкія перамовы, нейкія размовы, што гэта можа працаваць толькі ў кантэксце, што не з'яўляецца новых палітвязняў. Бо просто замена адных палітвязняў на іншых, гэта прынцыпова нішто ж не змяняе. Зразумела, Вольга, вы казалі пра тое, я прадстаю, што прыезд амбасадараў ад нас не будзе залежаць, ну і вот і як выглядаю падзеі апошніх дзён, калі адбыўся абмен палітвязнямі расійскімі паміж ЗША і Расіяй, беларускія палітвязні не прысутнічалі ў гэтым абмене. Выглядае, што мала што будзе адбывацца з удзелам нас. Это калі я кажу нас, я маю на ўвазе умоўныя дэмакратычныя сілы. Што насамрэч залежыць ад дэмакратычных сілаў, ад людзей, якія зараз спрабуюць нешта рабіць у сферы грамадзянскай супольнасці, у сферы палітыкі? Ну, мы не знаем. На самом деле в моменте вроде бы ничего не зависит. А так это вопрос амбиций, наглости, креативности. Я не думаю, что Певчих, допустим, было очень приятно беспокоить господина Абрамовича по вопросу освобождения, к примеру, Яшина, да? Это сложно, да, это неприятно, это, наверное, потребовало от нее каких-то мобилизаций внутренних ресурсов. Стоило ли это того? Ну, решают люди. Она считала, что стоило, при том, что Яшин публично отказывался быть обмененным. Но он на свободе, он жив, цел, с ним все в порядке, он будет работать дальше. Это вопрос консенсуса. На что мы готовы? Готовы ли мы сделать какие-то выводы? Готовы ли мы поговорить с людьми, которые это делали? Список, в принципе, известен. И на что мы готовы? Ну, цена, на самом деле, ведь очень высока, потому что никто не думал, что Красикова отдадут, никто не думал, что частично разрешат операции Мосбиржи. Как, собственно, никто не думал, что Украина снимет арест с имущества Беларусьнефти в обмен на своих людей. Ну, как выяснилось, все это возможно. Ну і ніхто не думаў, што вы выйдзеце ў свой час, так? Я ўжо в дадзеным выпадку не пра ваш выпадак кажу, але ён паказвае на тое, што гэта магчыма. І умоўныя паралелі, якія зараз мы праводзілі, умоўныя Пеўчих да умоўнага Абрамовіча зварот. Вадзім, якія вы бачыце тут магчымыя шляхі, калі абапірацца на вось гэты абмен, што можна зрабіць было б для беларусаў, абапіраючыся на гэты досвед? Ну, глядзіце, я бачу з гэтага абмена акурат вельмі цікавыя высновы. Па-першае, мы бачым, што так, усё магчыма, могуць дамовіцца нават вось цалкам супрацьлеглыя там каштоўнасныя ідэі напакі, могуць весці перамовы як пра вось вызваленне, там абмен палоннымі Расія і Украіна, які ўвогуле ў стане вайны знаходзяцца фактычна, могуць весці перамовы там Москва, Вашынгтон, усё магчыма. А па-другое, мы бачым, што такія перамовы магчымыя, калі у кожных з бакоў ёсць нешта, што цікавіць іншых. Умоўна кажучы, калі б Захад не мог, згаданыя там таргі на Мосбіржы, калі б Мосбіржа выдатна гандлявала і да гэтага, то не была б зацікаўленая, каб нешта Захад у сваіх дзеяннях да яе змяніў. І тое самае, калі б не было расійскіх шпіёнаў, якіх злавіў Захад, шпіёнаў, кілераў, не было б на каго мяняцца. І гэта значыць, што тым, хто хоча у такіх абменах удзельнічаць, трэба мець як мага болей любых ресурсаў. І, дарэчы, калі вось узгадваюць, што беларускія дэмакратычныя сілы не змаглі ўключыць беларускіх палізняволеных, ну, выбачайце, а што, Польша змагла ў гэты абмен пачаў это ўпісаць? Ці нехта іншы, некага яшчэ? Не, таксама не змагла, таму што вось такі быў фармат абмена. І гэта не значыць, што Польша там, не ведаю, ніякая, не можа нішто, і ці што Польша не будзе вызвалены, ці што Польша там не удзельнічае ў такім працэсе. Не, Польша все это робіць, але працэс складанейшы. І мне здаецца, апошняя галоўная такая выснова, якую варта зрабіць усім нам у такім вельмі шырокім сэнсе, там і палітыкам, і медыа, гэта разумець, што наш уплыў, наша магчымасць неяк уплываць на рэчаіснасць і мяняць яе да таго, як мы хочам, яна проста абсалютна залежыць ад таго, які ў нас ёсць рэсурсы. Гэта рэсурс і палітычны, магчымасці камунікацыі, даносіць свае думкі. Не абавязкова, што іх адразу ўсе выканаюць, гэта не ўлада, это палітычны рэсурс. Гэта рэсурс медыйны, тое, наколькі шмат людзей вось зараз там глядзяць, лайкаюць гэтую трансляцыю, наколькі шмат беларускія медыа, наколькі яны ўплывовыя, наколькі шмат у іх аўдыторыі, і гэтак далей. Вось чым больш у нас такога рэсурса, тым больш магчымасці на такія рэчы паўплываць і дасягнуць тых мэтаў, якіх мы хочам.
Гэта не значыць, што прысутнасць вялікіх рэсурсаў можа даць нам магчымасць проста так змяняць сітуацыю. Не, кейс Польши і пашобута паказвае, як краіна з урадам, з бюджэтам, з усімі магчымасцямі, колькі яна траціць высілкаў і працы, і само па сабе это яшчэ не прывяло нават да вельмі канкрэтнай змены па адным канкрэтным чалавеку. А мы хочам, значна, можа, большага. І ў гэтым сэнсе так это паказвае, наколькі важны рэсурсы назапашваць і наколькі прысутнасць рэсурсаў не гарантуе проста нейкага такого лёгкага адначасовага выніка, але гэта не значыць, што трэба здацца і ўсё пайсці плакаць, не ведаю, паміраць, разыходзіцца і перастаць патрабаваць вызвалення палітвязняў. Не, на мой погляд, гэта значыць, што ўсім нам трэба працаваць над тым, каб у нас было больш рэсурсаў. Каб аналітыкі пісалі больш добрыя аналітыкі, каб палітыкі на яшчэ лепшым узроўні маглі яшчэ лепей даносіць свае думкі, каб у беларускіх медыа была яшчэ большая аўдыторыя, бо, паверце мне, гэта таксама важна. Такую вы аптымістычную карціну малюеце пра яшчэ большыя рэсурсы беларускіх медыа. Я хацела б... Это складаная праца, якая нас усіх чакае, на якой трэба працаваць. Гэта вось так лёгка не будзе, але гэта трэба рабіць, і гэта тое, што ў нашых сілах. Я хацела б вярнуцца да той тэмы, з якой мы пачалі размову пра тое, што Святлана Ціханаўская застаецца нацыянальнай лідаркай пасля 25-го году, і тут некалькі хацела паралеляў, вельмі некарэктных, але тым не менш прывесці. Вот в Украине, правдоподобно, не будут проводить новые президентские выборы у войсковый час, и Зеленский захавае лидерство, бо в умовах войны немагчыма правесці паўнавартасныя выборы. Іншая паралель Рада БНР, сімвалічна беларускі ўрад у выгнанні, у якім апошнім часам таксама выбараў не праводзяць. Якія з гэтых паралеляў кладуцца на беларускую сітуацыю, на гэтае пагадненне аб тым, што Ціханаўская застаецца нацыянальнай лідаркай? Ольга, можа вам? Мне вот кажется, что никакие. Ситуация меняется, ситуация настолько сейчас нестабильная, что мне кажется, что до 2025 года будут другие изменения, которые внесут, скажем так, коррективы в эту повестку, в эти вопросы, и все они по разным причинам станут не очень актуальны. Ситуация нестабильна, слишком нестабильна. Вадим, як вы мяркуеце? Я мяркую, што у дэмакратыі вынайдзены вельмі просты разумны інструмент, што любы палітык, каб пацвярджаць сваю легітымнасць, ён мае у адпаведнасці з працэдурамі загадзя вызначанымі легальнымі рэгулярна праз нейкі час, праз нейкую колькасць гадоў пераабірацца, перапацвярджаць сваю легітымнасць, ці як кіраўнік дзяржавы, ці як парламентарый, каб было ясна, хто якую падтрымку мае, які ўзровень гэтай падтрымкі. Тут не трэба вынаходзіць ровар, все відавочна, гэта трэба. Але так, на жаль, існуюць сітуацыі, калі гэта немагчыма зрабіць. Ці добра, што не будзе магчымасці перапацвердзіць сваю легітымнасць Зеленскаму, украінскага народа няма магчымасці абраць, можа, нехта іншым больш падабаецца. Не, гэта не добра, конечно, не добра. Але гэта не добра не таму, што нехта дрэнны, але таму, што мы ведаем, хто дрэнны той, хто напаў на Украіну, за каго гэта немагчыма. І, на жаль, так, мне здаецца, гэта сітуацыя, на жаль, падобная на Беларусь, бо, канешне, было б лепей, каб значна было б лепей, калі б у нас, як у беларусаў, была магчымасць мець некую працэдуру, якая ўсімі прызнаецца, што вось па гэтай працэдуры мы можам так абіраць дэмакратычны орган. Мы бачылі прыклад выбараў у Коордынацыйную раду, дзе так дамовіліся пра некую працэдуру, стварылі платформу для альтэрнатыўных выбараў вось такіх лічбавых, на ёй прагаласавала менш за 7 000 чалавек. Мы бачым, што з такім узроўнем палітызацыі нават вось тая легітымнасць, якую так трохі атрымала, безумоўна, Коордынацыйная рада, 6 чымсьці тысяч чалавек, гэта лепш, чым нічога. Але мы бачым, што гэта не пераконліва, мякка кажучы, на нацыянальны парламент. Тым больш гэта не было б пераконліва на прэзідэнта ці прэзідэнтку. Відавочна, што проста па такой мадэлі вось зараз праводзіць у інтэрнэце выбары, хай сабе усімі верыфікацыямі, пры такім узроўні палітызацыі, пры такім узроўні запужанасці і рызыкаў, так асабліва не мае сэнсу. Вельмі хацелася б, каб вось гэты момант дэмакратычных выбараў, дзе ўсе мы зможам прагаласаваць, ад гэтага ўсе дэмакратычныя палітыкі змогуць выйсці з турмаў і нармальна праз СМІ адкрыта весці агітацыю, праводзіць мітынгі на вуліцах Беларусі, а потым пры стандартах БСЕ з міжнароднымі назіральнікамі праводзіць выбары, безумоўна, гэта было б лепей, чым як цяпер ёсць. Гэта, дарэчы, адна з мэтаў платформы 2025, якая таксама прынята 17 дэмакратычнымі акторамі на канферэнцыі «Новая Беларусь» прэзентаваны. Але так усё гэтага зараз немагчыма. І таму так, мне здаецца відавочна, што проста гэты статус Ціханаўскай, які таксама і на міжнароднай арэне часцяком гучыць прэзідэнт-элект, так, ён застаецца. Гэта значыць, то бок чалавек, які
пэўна хутчэй за ўсё быў абраны на прэзідэнцкіх выбарах, бо такі у нас няма дэмакратычных вынікаў выбараў 2020 года, хоць усе б мы іх хацелі. Дык вось чалавек, які быў хутчэй за ўсё абраны на гэтых выбарах, але не ўступіў сваю пасаду, не прайшоў інаўгурацыю, не мае рэальнай улады і адпаведна чакае, пакуль гэта пройдзе. І мне здаецца, вось дарэчы, вельмі добра, што сама тэза таго, што так, трэба вызваліць палізняволеных і правесці новыя выбары. Тихановская прэтэндуе быць прэзідэнткай толькі да гэтага, а не пасля. Мне здаецца, это акурат добрая такая паслядоўная тэза. Ну, вы уже казали про это уникальный международный статус Тихановской, якая она была в 2020 году. Ну, есть и международные визиты на самом высоком уровне, можно спрашиваться, что працуе, что не працуе, але докладно без их было б горш. Ольга, наколькі захаваецца гэты уникальный международный статус Святланы Тихановской после 25 года? Ну, и наколькі вот гэтая дамова дапаможа его захаваць? Пока, безусловно, он сохранится. Я не думаю, что именно эта договоренность каким-то образом на него повлияет. Просто она пока остается в этом статусе. Действительно, ситуация может поменяться. Я вот в шутку и не в шутку предполагала, что, допустим, Лукашенко может внести свой вклад, к примеру, взяв и выпустив там Сергея Тихановского или Марию Колесникову, чтобы посмотреть, что будет, да, со статусом лидера, допустим. А вот вышел еще один человек, и он считает себя лидером, которому просто не дали поучаствовать в выборах. Ну, это так, в плане провокации, но ситуация может поменяться. Пока она остается лидером, это никто не оспаривает. Вот дамову эту подписали, як вы сказали, Ольга, 3 афіляваныя з Тихановскай структуры, но сам яе офіс, аб'яднаны пераходны кабінет, координацыйная рада, так, ну, скосна фактычна все падпарадкаваныя Тихановскай, яна кіраўніца кабінету, у координацыйнай радзе большасць, якую прадстаўляе намеснік Тихановскай, у кабінеце Павел Латушка. Якія тут вы бачыце небяспекі, Ольга, перавагі адной сілы? Я не знаю, никаких на самом деле. Ну, в принципе, это выглядит не очень хорошо, но, с другой стороны, функционал и влияние этих структур такое, что других пока все равно нет. Говорить о системе разделения властей пока действительно не приходится. Поэтому институты создаются в той мере, в какой они могут создаваться в тех условиях, когда это происходит. Поэтому я бы точно каких-то больших претензий не предъявляла и требований тоже. Абсолютно згодны, што не варта казаць пра сістэму падзела ўладаў па той простай прычыне, што няма ніякай улады, якую б нехта дзеліў. Там асобнае пытанне, да, вось наколькі там координацыйная рада падпарадкаваная Тихановскай, ці ёй кантралюецца, па майму ражу, не зусім наадварот, мякка кажучы. Але галоўнае, мне падаецца, тут у тым, што вось гэты дакумент, так, ён тычыцца ўзаемадзеяння гэтых структураў, мы на яго і падпісывалі. Так, ёсць вось платформа 2025, якая тычыцца больш шырокіх там мэтаў, задачаў, прынцыпаў. Таму яе падпісвала 17 структураў, вельмі розных, ужо дакладна зусім там не афіляваных з Тихановскай. Але ў любым выпадку не падпісанне гэтых дакументаў уплывае на тое, як можна прадстаўляць беларусаў, а ўплывае, ну, то, мне здаецца, просты банальны факт, што ні ў кога няма некага лепшага інструмента, як мы ўжо зараз абмяркоўвалі. Няма лепшага інструмента за прэзідэнцкія выбары, каб можна было кагосьці надзяліць некай легітымнасцю. І ў гэтым сэнсе так просто шкада, вельмі шкада, што такой працэдуры няма. Добра было б, каб яна была і можна было ёй карыстацца, і гэта тое, да чаго зрэшты ўсе дэмакратычныя сілы то імкнуцца, каб былі дэмакратычныя выбары. Але так, пакуль іх няма, то фактычна вынікі выбараў 2020 года у тым выглядзе, якім зараз ёсць, это просто лепшае, што ёсць і ў света, і ў беларусаў. І я б тут, можа, звярнуў увагу на вось яшчэ адзін такі момант таго, што тыя ж, напрыклад, там грамадзяне Расіі, якія цяпер таксама ў выгнанні, па шчырасці, вось проста можаце там любым з іх паразмаўляць, яны зайздросцяць, вельмі зайздросцяць беларусам, што беларусаў ёсць хоць нехта, хто можа прадстаўляць беларусаў на міжнароднай арэне і рабіць гэта хоць з некай легітымнасцю. У расійскіх палітыкаў такой магчымасці няма, бо яны ўсе, іх там легітымнасць у параўнанні з Тихановскай, ну, відавочна значна меншая, яны ні на якіх выбарах такіх не ўдзельнічалі і такіх вынікаў не атрымлівалі. І ў гэтым сэнсе тут справа нават не ў тым, хто там нам падабаецца больш ці менш. Я ад расейцаў ніколі не чуў, што яны хацелі б, каб у іх была вось там свой там прэзідэнт, свая прэзідэнтка, нейкі канкрэтны чалавек. Не, іх хвалюе тое, што ўвогуле нікога няма, у выніку няма каму адвакатаваць іх інтарэсы, ім складаней проста сабе абараніць, вырашыць нейкія праблемы. І ў дадзеным выпадку таму, мне здаецца, галоўнае акурат не ў тым, што там добрая Тихановская ці дрэнная, хто ўвогуле, мне здаецца, тут другаснае пытанне. Галоўнае, што ёсць чалавек, які можа так адвакатаваць інтарэсы беларусаў.
мы бачым, дарэчы, што прысутнасць такой фігуры нават гэта далёка не гарантыя вырашэння праблемаў. Але ну так мне здаецца відавочна, што калі увогуле такой фігуры не будзе з кім весці перамовы, не будзе каму там казаць пра патрэбы беларусаў, казаць пра тое, што падтрымайце незалежныя медыа, падтрымайце палітвязняў. Вось таксама на канферэнцыі, дарэчы, быў прэзентаваны міжнародны фонд гуманітарнай дапамогі для палітвязняў, які там урады краіну паўночных ужо паўносілі грошы. Так, калі б не было каму гэта ўсё адвакатаваць, ну, было б значна горай беларусам. І, канешне, лепей, каб у нас была працэдура яшчэ і змяняльнасці такога чалавека. Але, на вялікі жаль, пакуль такой працэдуры не існуе, таму карыстаемся тым, што маем зараз. Дзякуй, вы слушна сказалі пра зайздрасць расійскіх апазіцыянераў да арганізаваных структураў беларускай апазіцыі. Думаю, што вось некалькі дзён таму вельмі шмат сваякоў беларускіх палітзняволеных зайздросцілі тым людзям, якія сустракалі сваіх блізкіх, якія выйшлі з расійскай турмы. І вот наш эфірны час уже падыходзіць да завяршэння. Я апошняе пытанне хацела задаць Вользе. Вы на пачатку казалі, што новы лідар можа з'явіцца гэтак жа раптоўна, як з'явілася Святлана Ціхановская. Хто можа прэтэндаваць на ролю нацыянальнай лідаркі, калі не Ціхановская? І ці можна замяніць Ціхановскую цяпер? Ну, в моменте, наверное, нет. Ну, люди выходят из тюрьмы, люди выезжают из Беларуси, люди здесь находят в себе вот, там, бизнесмены, политики, бывшие деятели. Ну, я не удивлюсь, если такой человек появится. Если есть запрос, поэтому я говорю, очень важно сейчас сформулировать четкий и внятный запрос на выход политзаключенных. Если есть запрос, такой человек появляется, как появилась Тихановская из ничего, ниоткуда. И я думаю, что за неделю до ее выдвижения, если бы сделали опрос, то были бы большие сомнения, что она может эту роль выполнять там, хотя бы месяц, а не говоря уже о том, что вы 4 года выполняете эту роль. Ну, цалкам згодны. Гаворка ж не пра тое, што не ведаю, там не трэба ж ствараць культ асобы і казаць, што Тихановская владае нейкімі асабістымі звыш якасцямі звыш чалавека. Такого, мне здаецца, не кажа абсалютна ніхто. І справа ж не ў гэтым. Так, абсалютна любы чалавек можа быць лідарам. Гэта акурат ёсць праявай дэмакраты, абсалютна нармальнай. І так, як сама Тихановская з'явілася, яна сама гэтага не ведала за тыдзень да свайго вылучэння, яна ж сама такога не планавала. І таму так, можа быць любы, хто прыйдзе, хто зможа прапанаваць нешта, што будзе лепш, чым тое, што і зараз, хто зможа падмацаваць свае прэтэнзіі некай працэдурай, некай падтрымкай, нейкімі рэсурсамі ў шырокім сэнсе, хто зможа прадэманстраваць эфектыўнасць працы, так, абсалютна любы гэтага можа дасягнуць, тут няма ніякай магіі. Але, ну так, факт паказвае, што вось за апошнія 4 гады так мы маем ту структуру, якую беларускую палітычную маем, некай прынцыпова іншай не з'явілася, пры тым, што былі ж такія спробы. Можна згадаць, напрыклад, там прэтэнзіі, здаецца, у 21 годзе это было Ольгі Карач на палітычнае лідарства, якія скончыліся нічым, ці кагосьці яшчэ, ці вось форум дэмакратычных сілаў Валера Цыпкалы. На жаль, так, гэтыя спробы скончыліся нічым. І, безумоўна, мне здаецца, тут нема ж нікага органа, які выдае дазвол на палітычнае лідарства. Не, гэта тое, чым можа займацца кожны, і асабліва, калі ён падмацуе свае прэтэнзіі нейкімі поспехамі, напрыклад, даможацца вызвалення ўсіх палітвязняў і спынення рэпрэсіяў. Канешне, любы такі чалавек, ці такая структура, хто такога даможацца, атрымае шмат легітымнасці і бясконцай павагі ў вачах усіх беларусаў. Але ў цяперашнім моманце так мы маем тых, каго маем, і тых, хто працуе і так з усіх сваіх сілаў на тое, што працуе. Палітычны аналітык, каардынатар майстэрні думак «Наша візія» Вадзім Мажэйка і рэдактарка выдання «План Б» была палітзняволеная Вольга Лойка. Мы абмяркоўвалі вынікі 3-й канферэнцыі «Новая Беларусь». Я, Ганна Соусь, развітваюся з вами. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.